Дарагія святары, айцы, пастыры, з вялікай павагай і пакорай я звяртаюся да вас ад імя многіх верных. У шчырасці сэрца мы хочам падзякаваць вам за ўжо распачатую вялікую малітву за Беларусь. І мы прагнем, каб ваше пачынанне ператварылася ў агульнанацыянальную малітву і пост за Беларусь і беларускі народ. Беззаконне, якое адбываецца ў Беларусі, мацнее і пашыраецца з кожным днём. І мы вельмі просім вас не заставацца ў баку. Мы чакаем вашага слова і наказу. Гаворка ідзе не пра палітыку, гаворка ідзе пра праўду, справядлівасць і павагу. Ваша слова мае для нас вялікае значэнне і вялікую сілу. Мы верым, што выратаваць Беларусь ад зла можна толькі з Божай дапамогай. Супрацьстаянне ідзе не супраць чалавекаў. Для нас верных яно глыбей. Супраць гаспадароў цемры гэтага свету. І мы вельмі хочам, асабліва ў гэтыя дні, разам са сваімі братамі і сёстрамі, маліцца і прасіць Господа дабраславіць Беларусь духоўнымі пераменамі. Мы вельмі просім вас не спыняцца, заклікаць вернікаў да ўзмоцненай малітвы і паста за Беларусь і беларускі народ. Мы прагнем прасіць у Господа духоўнага абуджэння і спынення беззаконня. І мы верым, што Беларусь гэта краіна, якую Бог любіць асабліва. І Ён адкрые неба над нашай зямлёй. Калі упакорыцца народ мой, які называецца імем маім, і будуць маліцца і шукаць аблічча майго, і адыдуць ад благіх шляхоў сваіх. Дык я пачую іх з неба і дарую ім грахі іхнія. І ацалю зямлю іхнюю. Мы прагнем гэтага ўсёй душой. З вялікай павагай і ўдзячнасцю за ўсё, што вы робіце для Беларусі і Бога. Я, Вольга Северынец, арганізатар неспыннай малітвы за Беларусь, жонка палітвязня Паўла Северынца.